Расійскія дроны над Польшчай. Што гэта азначае? Якая рэакцыя Польшчы, якая рэакцыя НАТО? І ці праўда, што беларускі бок дапамог Польшчы ў знаходжанні і нават, магчыма, ліквідацыі гэтых дронаў? І каго называюць вінаватым у каментарах у польскім інтэрнэце? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл, і мы пачынаем. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Кірыл, на днях упершыню быццам бы з другой мировой вайны над Польшчай пралуналі сірэны, якія казалі пра пагрозу з паветра. І яшчэ крыху раней, некалькі дзён таму, мы усе бачылі, чулі, што над Польшчай лятаюць расійскія дроны. Давай распавядзем вельмі коротка, што адбылося, бо мне падаецца, што ўсе плюс-мінус ведаюць, але давай зафіксуем сітуацыю. Пару дзён таму над некалькімі ўсходнімі гарадамі ў Польшчы завылі супрацьпаветраныя сірэны. Такога ў Польшчы не было з 1945 года. А яшчэ некалькі дзён раней упершыню з часоў другой сусветнай вайны польскія самалёты збівалі над Польшчай аб'екты іншай краіны. Цягам апошняга тыдня гэта тема была і яшчэ доўга будзе адной з галоўных тэмаў у польскіх навінах і агулам у польскім палітычным дыскурсе. Расійскія дроны над Польшчай, іх упершыню збілі, і давай пагаворым пра рэакцыю, бо быццам бы гэта зараз галоўнае. Як адрэагавалі польскія палітычныя сілы? Бо мы не так даўно казалі, што прэм'ер з прэзідэнтам супрацьстаяць адно аднаму, як было вось у гэтай сітуацыі. Дзве галоўныя палітычныя партыі Польшчы, то бок грамадзянская платформа і права і справядлівасць, упершыню за доўгі час закапалі сякеру вайны. Гаспадар прэзідэнт са гаспадаром прэм'ер-міністрам казалі, можна сказаць, адным голасам. З таго, што кажуць інсайты з палітычных партый, дзве галоўныя палітычныя сілы дамовіліся паміж сабой, што будуць супольна камунікаваць па тэме парушэння паветранай прасторы Польшчы і перастануць, скажем так, мерацца сваімі мандатамі, як я кажу, і выступіць адзіным фронтам. І гэта сапраўды было бачна. Нават падчас паседжання Рады беспечэнства народавага, то бок Савета нацыянальнай бяспекі пры прэзідэнце, гаспадары прэзідэнт і прэм'ер супольна выступілі супраць расійскай правакацыі. Ну і яны разам распавядалі пра вось гэты 4-ты пункт НАТО, пра які мы яшчэ падрабязней распавядзем пасля. І вось і базава, вось сапраўды, калі ты чытаеш пост Карэля Наўроцкага, потым пост Дональда Туска, там усё сходзіцца. Парушэнне паветранай прасторы адбылося ўначы з аўторка на сераду, і ў сераду раніцай, калі я зайшоў у Твітер і гартаў стужку і бачыў твіты палітыкаў і з боку ПО, і з боку права і справядлівасці, то гэтыя твіты былі прыкладна аднолькавыя. То бок было бачна, што гэтыя партыі, гэтыя палітыкі узгаднілі спосаб камунікацыі з насельніцтвам і выступілі сапраўды адзіным фронтам. І гэта сапраўды вельмі крута і вельмі файна, бо паказвае нам, што ў гэтых палітычных партыях усё ж такі хапае здаровага сэнсу, каб у экстранных сітуацыях, якая здарылася, пагадзіцца паміж сабой і адсунуць на другі план той вялікі палітычны спор, які трывае ў Польшчы цягам апошніх 20 гадоў. Ну вось гэта літаральна, мне падаецца, здарылася тое, пра што мы з табой казалі ў мінулых выпусках, што вельмі важна, каб у пытаннях бяспекі яны рабілі, працавалі і казалі разам. І вось мы бачым, што першая такая вось сапраўды сур'ёзная справа, і гэта так і адбылося. Ну, мне падаецца, што гэта супер увогуле. То бок можна па-рознаму ставіцца палітычна да поглядаў прэм'ера, можна па-рознаму ставіцца да поглядаў палітычных прэзідэнта, але тое, што яны працуюць разам, вось асабіста я вось стаў адчуваць сябе спакойна, калі гэта пабачыў. Окей, давай пагаворым пра апазіцыю, рэакцыю канфедэрацыі, Гжэгаша Брауна, нашага любімага, кагосьці яшчэ, што там адбываецца? Так, ну, дарэчы, права і справядлівасць гэта таксама апазіцыя, так, але так трэба падкрэсліць, што вось гэты попіс
так, права і справядлівасць і піс, яны сапраўды здалі экзамен у гэтым выпадку. То бок я не маю прэтэнзій вось да іх. Усё было сапраўды так, як павінна быць. Калі гаворка пра канфедэрацыю, тут таксама ўсё было не так дрэнна. Так, канешне, мы ведаем, што некаторыя палітыкі канфедэрацыі гуляюцца на вось гэтай эмоцыі Расія, Украіна, вось гэта ўсё. Тут трэба падкрэсліць вось асобу, напрыклад, Евы Заянчковскай, еўрадэпутаткі ад канфедэрацыі, якая там, скажем так, дазваляе сабе часам даволі дзіўныя твіты напісаць наконт Владзіміра Пуціна, але яна, дарэчы, ўсё пакасавала даволі хутенька. Рэакцыя Славаміра Мэнсана. Яго даволі моцна крытыкавалі за тое, што ён падчас выступу ў тэлебачанні раскрытыкаваў польскія ўзброеныя сілы за тое, што яны збівалі танныя дроны ракетамі, якія каштуюць мільёны злотых. Я бачыў шмат крытыкі пад ягоным адрасам, але па шчырасці, калі добра паслухаць і ўслухацца ў сэнс словаў Славаміра Мэнсана на гэты конт, то ў чым ён не меў рацыі. Сапраўды, з абаронай супраць дронаў у Польшчы ёсць вялікая праблема. Польшча менавіта вось да такога тыпу вайны, а гэта абсалютна новы тып вайны. І гэта паказала менавіта вось паўнамаштабная вайна паміж Расіяй і Украінай, што дроны гэта нешта новае, так, і з гэтым трэба змагацца. То менавіта вось да гэтага тыпу вайны Польшча сапраўды не гатовая. І тут мы яшчэ пра гэта пагаворым праз пару хвілін. Але калі гаворка пра спадароў Гжегожа Браўна, напрыклад, Корвін-Мікке, якія, дарэчы, усе з партыі Канфедэрацыя, вось толькі з крыху іншымі назвамі, так, бо магчыма не ўсе нашы гледачы ведаюць, але канфедэрацыі ў Польшчы ўжо 3. Ёсць канфедэрацыя вольнасць і непадлегласць Славаміра Мэнсана і Крzysztofa Босака, ёсць канфедэрацыя короны польскай Гжегожа Браўна і, дарэчы, даслоўна некалькі дзён таму Януш Корвін-Мікке зарэгістраваў новую партыю, якая называецца Канфедэрацыя, проста, без дадатка. Дык вось, гэтыя два палітыкі дазволілі сабе выказвацца вельмі неадназначна, намякалі на тое, што ці гэтыя дроны ўвогуле з'яўляюцца расійскімі дронамі. Што, скажем так, вельмі моцна выбівалася з агульнага наратыву польскіх палітыкаў. Слухай, крыху яшчэ пра канфедэрацыю тую, якая Крzysztofa Босака і Славаміра Мэнсена. Там у іх ёсць пэўны падзел у рэакцыях, бо была Рада беспечэнства народавага, калі я не памыляюся, і яны з яе выйшлі з вельмі, я б сказаў, супрацьлеглымі рэакцыямі. Абодва, як лідары сваёй партыі, былі на Радзе беспечэнства народавага, на якой былі, я так разумею, усе палітычныя сілы, плюс, зразумела, там прэм'ер, прэзідэнт і вось галоўны, хто адказвае за бяспеку, там справаздачыліся, абмяркоўвалі, распавядалі, што адбываецца. І пасля вось гэтай рады яна была, зразумела, што гэта пытанне беспячэнства, яна была засакрэчаная, там нельга было распавядаць дэталі, з'явіліся твіты, што ў Крzysztofa Босака, што ў Славаміра Мэнсена. І іх рэакцыя была, вельмі розная, можна сказаць, супрацьлеглая. Славамір Мэнсэн напісаў, што па шчырасці, мы пакажам яшчэ гэты твіт, што па шчырасці мяне вось не супакоіла тое, што я пачуў, не падаецца, што палітыкі, якія гэтым займаюцца, ці людзі адпаведныя, ведуць нас у правільным кірунку. Гэта амаль цытата, мы пакажам на экране. Пры гэтым Крzysztof Босак даў больш разгорнуты твіт, дзе сказаў, што ўсё добра, там мы працуем разам, то бок вельмі супрацьлеглая. І ўжо нават пачалі пісаць, што, магчыма, вось гэты пункт таксама падзеліць пэўным чынам канфедэрацыю. Тут насамрэч вось паказалася тая розніца паміж гэтымі двума спадарамі. Бо Крzysztof Босаку значна бліжэй да права і справядлівасці. Гэта па-першае. Па-другое, Крzysztof Босак — гэта чалавек, які нашмат даўжэй у палітыцы. І па сваіх поглядах ён з'яўляецца такім прадстаўніком класічнай польскай правіцы. Славамір Мэнсэн, у сваю чаргу, гэта чалавек новы. Вось, ён у палітыцы, у вялікай палітыцы некалькі гадоў. Такі новоріш палітычны, скажем так. Паміж гэтымі двумя панамі адбываецца супрацьстаянне таксама. Вось, барацьба за лідарства ў канфедэрацыі. З часам гэта можа прывесці нават да яшчэ больш глыбокага падзелу ідэалагічнага, скажем так, які так паміж імі ёсць. Ён відавочны, скажем так, для ўсіх, хто цікавіцца
канфедэрацыяй так больш блізка. Палітычным дыскурсе сярод польскіх палітычных каментатараў вось наконт гэтай сітуацыі з атакай дронаў на Польшчу вельмі моцна падкрэслівалася, што ўсе палітычныя сілы павінны выступаць адзіным фронтам і паказваць, што вось Польшча дае рады, што польская армія дае рады і што ну, проста трэба разам працаваць на тое, каб палепшыць, скажем так, абарону супраць такіх дзеянняў нашага неадэкватнага суседа. І тут вось Славамір Мэнсон выбіўся са сваім меркаваннем, што Польшча не гатовая, і па шчырасці я таксама не зусім згодны з ім, бо так, канешне ж, у шмат чым трэба яшчэ моцна папрацаваць, але сказаць пра тое, што ўсё дрэнна, ну таксама проста нельга. Ось, усё ж такі рэакцыя службаў была даволі добрая і на адпаведным узроўні. Паразмаўляем якраз пра рэакцыю полек і палякаў вось на гэтую працу служб. Падаецца, што не было яшчэ менавіта сацыялагічных апытанняў, але мы можам меркаваць па каментарах, па, не ведаю, размовах людзей, і было даследаванне менавіта каментароў, то бок танальнасці і што пісалі, тыпу, хто вінаваты. От распавядзі крыху пра гэта, бо там ёсць крыху, скажам так, нечаканыя лічбы. Так, сябры, і гэтае даследаванне рэсурсу, які сочыць за тым, што пішуць палякі ў інтэрнэце, паказала нам, што Польшча прайграла менавіта на фронце інфармацыйным. Высветлілася, што большасць, прыкладна 38% каментароў на тэму атакі дронаў былі звязаныя з тым, што гэтыя дроны ўсё ж такі не расійскія, а украінскія. І толькі на другім месцы з вынікам, здаецца, 34% інтэрнэт-карыстальнікі пагаджаліся з тым, што гэтыя дроны расійскія. Што гэта нам паказала? Паказала гэта нам, што інтэрнэт-прастора ў Польшчы вельмі моцна інфільтраваная расійскай прапагандай і дэзінфармацыяй. Часткова гэта падаграецца таксама і некаторымі польскімі палітычнымі сіламі. Ну, вось як, напрыклад, Гжэгаш Браўн, Корвін-Мікка і людзі, якія іх падтрымліваюць. Але таксама і розныя расійскія боты, ботафермы, тролі, так званыя, і гэтак далей. Так, то бок, на жаль, і з гэтым дакладна трэба нешта рабіць, польскі інтэрнэт вельмі моцна загарнуты, скажем так, расійскімі спецслужбамі. Ну, слухай, коротка ўстаўлю свае 5 капеек. Расійскія ботафермы працуюць і ў шматлікіх краінах, і не толькі Польшчы, ну гэта проста факт. Гэта факт. І з гэтым трэба нешта рабіць. Я б крыху яшчэ да вось гэтага даследавання. Тут таксама трэба крыху, мне падаецца, асцярожна ставіцца да гэтых лічбаў. То бок, не абавязкова каментары вось гэтыя, што гэта Украіна вінаватая ў дронах, не 100% яны ад людзей. То бок, мы не ведаем, магчыма, гэта сапраўды бота-атака. Але тэндэнцыі, я б сказаў, дакладна трывожныя, гэта тое, на што варта звярнуць увагу, бо калі толькі там 38% пішуць, што гэта Расія вінавата, а там 15, што ўвогуле польскі ўрад, 34, што Украіна, а яшчэ там 5%, што гэта ўвогуле там страны НАТО вінаваты. Ну, з гэтым дакладна трэба нешта рабіць. Гэта складаная задача, бо мы ведаем і пра ўплывы расійскія там на выбары ў Румыніі, у іншых краінах. Мы ведаем, што яны разганяюць прапаганду. Ва ўкраіне яны дзейнічаюць па ўсім свеце. У нейкім сэнсе гэта не менш важнае пытанне, чым вось нават супрацьпаветраная абарона. Мы жывем у такі час, калі вайна, гэта не абавязкова вайна канвенцыянальная. То бок, калі едуць танкі, ляцяць самалёты і працуе артылерыя. Мы жывем у часы, калі вайна даўно перайшла у плоскасць гібридную, так, і так і называюць. Насамрэч, гібридная вайна паміж Расіяй і краінамі НАТО ідзе прыкладна з 22-го года, і нават крыху раней. Ось, мігранты на мяжы, дроны, і таксама, канешне ж, што вельмі важна, праца ў інтэрнэце. Ось, і гэта адзін з франтоў, які даўно існуе. І з гэтым дакладна польскім спецслужбам трэба нешта рабіць. Бо калі, вось як Макс сказаў, калі пачытаць, то, канешне, калі пачытаць каментары інтэрнэт-карыстальнікаў на польскай мове, то можна падумаць, што дакладна, ну, далёка не ўсе з іх гэта рэальныя людзі. Але рэальных людзей
так, таксама хапае. Ось і ёсць пэўныя групы палякаў, якія, на жаль, вераць вось у гэтую расійскую дэзінфармацыю і расійскую прапаганду. Окей, давай крыху пра такую рэакцыю, ведаеш, пра наступствы ў пэўным сэнсе. Вось адбыліся гэтыя прылёты дронаў. Мы пачулі вось гэтыя сігналы пра пагрозу паветраную. Што, якая рэакцыя палякаў? Умоўна кажучы, ці пачалі яны рыхтавацца да вайны, магчыма? Што вось тут можна сказаць? Для вялікай колькасці палякаў гэта быў шок. Ось. Ну, па шчырасці скажу і я, што ўначы з аўторку на сераду, калі гэтыя дроны заляцелі ў Польшчу, я таксама паўначы не спаў. Так, бо калі пачалі з'яўляцца першыя звесткі пра тое, што адбываецца. І першыя звесткі былі, дарэчы, з украінскага сегменту інтэрнэту, з твіттера, з тэлеграм-каналу. Праз там прыкладна гадзіну-паўтары пачалі з'яўляцца ўжо першыя звесткі ў польскіх СМІ. Канешне ж, гэта было вельмі нечакана. Ось, скажем так, вайна ў пэўным сэнсе прыйшла і да нас. Што пра рэакцыю палякаў? Так, я вось, дарэчы, бачыў твіты, бачыў сторызы, рілзы, так, у інстаграме і так далей, што некаторыя людзі нават пачалі рыхтавацца да вайны. Збіраюць так званыя трывожныя валізкі, ось, тактычныя заплечнікі. Для пэўнай часткі людзей гэта, скажем так, перарасло ў нейкую такую лёгкую паніку. Паніку і страх перад вайной. Пра падрыхтоўку вось пэўных трывожных чамаданчыкаў, заплечнікаў, пра тое, каб спраўдзіць, а дзе ўвогуле можна хавацца ад нейкіх налётаў і пэўныя базавыя правілы, што рабіць. Вось, напрыклад, я толькі калі бываў ва ўкраіне, даведаўся пра правіла двух сценаў, што калі ёсць нейкі налёт, лепш, каб паміж табой і там акном было дзве сцяны. І тады ты ў пэўнай бяспецы ад пэўнага роду прылётаў. Мне падаецца, што гэта добра, бо калі ўсё ж такі, я спадзяюся, што нічога не будзе і што гэта проста Расія папужае, не ведаю, там зробіць свае нейкія рэчы і нічога не будзе адбывацца, не будзе ніякага атаку, але ўсё ж такі, калі людзі будуць ведаць, куды у разе чаго ісці, што сабе рыхтаваць, якія запасы мець, гэта добра, мне падаецца. Ведаеш, гэта будзе вельмі добра, калі гэта будзе зроблена цэнтралізавана. Калі, напрыклад, вось тут трэба проста вярнуцца да тэмы, якая гучала перад прэзідэнцкімі выбарамі. Так? Пра тое, што павінны, магчыма, адбывацца нейкія ўсё ж такі курсы для людзей, хай гэта будзе максімальна базавае. Так? Але вось каб людзі ведалі нават, дзе схавацца, калі што. У Ізраілі кожны грамадзянін ведае, што рабіць у выпадку, калі пачуе сігнал паветранай трывогі. У Польшчы людзей, якія ведаюць, што рабіць, ну, магчыма, некалькі адсоткаў. І вельмі дрэнна, калі людзі будуць самі шукаць такую інфармацыю. Бо это таксама могуць наткнуцца на нейкія сервісы ці нейкія пасты, твіты, створаныя, напрыклад, той же самай расійскай прапагандай, так, якія будуць выходзіць з Згодны. Ольгіна, дзе замест правіла двух сцен цябе напішуць, што сядзіць перад акном, так, сядай. Ось. І чалавеку гэта паверыць. То есть то бок урад, палітычныя сілы афіцыйныя польскія, адпаведныя службы павінны стварыць проста вось нейкую базавую метадычку такую, так? Вось стварылі ж ужо. Стварылі, але ці ты атрымаў па пошце гэтую Ну, яшчэ кніжачку? не. Ну, але Вось я онлайне яна існуе, і мы, Вось магчыма, я таксама не атрымаў гэтую кніжачку, гэта па-першае. Па-другое, павінна адбывацца нейкая інфармацыйная кампанія. Калі запытаць палякаў, ці яны ведаюць, дзе шукаць інфармацыю, большасць з них не будзе ведаць. То бок Ну, гэта проста першасная задача для, напрыклад, Міністэрства нацыянальнай абароны, каб правесці інфармацыйную кампанію, што каб людзі проста базава ведалі, дзе шукаць інфармацыю. Ну, тут ведаеш, тут такой момант, што, па-першае, з аднаго боку не павінны быць панікі, што не варта камунікаваць, што тыпу Вядома. ўсё рыхтуемся. З іншага боку, варта паказаць людзям, што гэта ўсё ж такі важна ведаць. Вось, і сапраўды гэты параднік, я не на 100% яго там ізучыў, вывучыў на памяць, але палістаў, прагартаў, так запрымеціў добрыя моманты, ён сапраўды
клёвы, добры, мне падаецца, на мой такі вельмі чайнікавы погляд. І магчыма, мы пра яго распавядзем там у пэўным выпуску ці неяк так. Давай пераходзіць да наступнай тэмы. Гэта, нагадаю, падкаст зроблена ў Польшчы. Калі вам падабаецца, што мы робім, калі ласка, падтрымайце нас праз Buy.me ці Patreon. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Мы казалі пра дэзінфармацыю, што яна, на жаль, працуе. І адна з тэмаў, наколькі я ведаю, па якой гэтая дэзінфармацыя працавала, што саюзнікі кінулі Польшчу, Польшча засталася адна, НАТО Польшчы не дапаможа. Давай адкажам на гэта, бо рэальнасць, мне падаецца, іншая. Так, сапраўды, калі нават я проста ўвайшоў у сераду раніцай у Твиттер, то я бачыў хвалю, мора твітоў, жартаўлівых, нежартаўлівых, пра тое, што у НАТО проста не існуе. І тут, скажем так, у мяне ў самога былі пытанні да людзей і да іхняй рэакцыі. Бо, па-першае, у мяне такое адчуванне, што некаторыя людзі чакалі, што ўжо ў сераду раніцай усе краіны НАТО разам абвесціць вайну расійскай федэрацыі. Ось, і тут, скажем так, гэта таксама не зусім канструктыўны падыход, скажем так. Па-другое, было таксама шмат менавіта ботавай дэзінфармацыі, яе было бачна голым вокам, скажем так, што нібыта ўвогуле ніхто Польшчы не дапамог. Але гэта абсалютная неправда. Бо у ноч з аўторка на сераду, напрыклад, разам з польскімі самалётамі F-16 польскае неба над усходняй Польшчай патрулявалі і натаўскія самалёты F-35, якія належаць да Галандыі. Таксама, напрыклад, нямецкія батарэі Пэтрыёт, якія стаяць каля Жэшава і бароняць, ствараюць купал над аэрапортам Ясёнка ў Жэшаве, які з'яўляецца найважнейшым натаўскім хабам для дапамогі ўкраіне, яны дапамагалі выкрываць гэтыя дроны сваімі радарамі. Вось таксама і F-35 маюць вельмі заавансаваныя, вельмі крутыя радары, якія нашмат лепшыя нават, чым у патрыётах. Ось, і тое, што яны ляталі, гэта таксама вельмі дапамагала вось менавіта ў гэтым. Таксама прыляталі нямецкія аваксы. Вось гэта самалёты, якія дапамагаюць выкрываць цэлі паветраныя з вялікай дыстанцыі. Ось. То бок нават у гэтую ноч Польшча не была адна. Ось, і калі б спатрэбілася дапамога, то я ўпэўнены, што з усёй Еўропы таксама былі б высланыя ці знішчальнікі, ці яшчэ нешта там. Ось, то бок было бачна, што НАТО спрацавала. Прынамсі, у еўрапейскім сектары НАТО. Гэта дакладна. Ось, і гэта сапраўды радуе і показала еднасць ўсё ж такі Еўропы, аб'яднаныя ў структурах НАТО. І казаць, што НАТО не існуе, просто, скажем так, неправда. Гэта вельмі моцна прыцягнутая за вушы. Іншая гаворка ўжо, скажем так, пра рэакцыю амерыканскую, якая надышла дзень пазней. Давай крыху вернемся яшчэ ў еўрапейскую частку НАТО, бо тут ёсць пра што пагаманіць. Адразу пачалі пісаць, што трэба актываваць артыкулы НАТО розныя. І калі ўрад і прэзідэнт адным голасам казалі пра 4 пункт, нехта ўзгадваў 5 пункт. Давай распавядзем пра розніцу, хтосьці блытаў 4 і 5 пункт. Вось я таксама бачу вельмі шмат меркаванняў, што 5 артыкул дамовы НАТО, ён проста не існуе. Гэта неправда. Так, бо ёсць 4 пункт і ёсць 5 пункт. 4 пункт азначае кансультацыю. Кансультацыі ў выпадку, калі адна з краін НАТО адчувае пагрозу. А 5 пункт, ён ужо больш пра менавіта канкрэтны напад на нейкую краіну. Дарэчы, просто вось за 70 гадоў існавання натаўскіх структур 5 артыкул дамовы НАТО быў актываваны толькі аднойчы. І гэта адбылося 12 верасня 2001 года. На наступны дзень пасля атакі тэрарыстаў на World Trade Center у Новым Йорку. То бок бачыць, гаворка ў 5 пункце ідзе пра фактычна напад на адну з краін НАТО. Тое, што адбылося уначы з аўторка на сераду, паводле натаўскіх экспертаў класіфікуецца як правакацыя. Узброеная, але ўсё ж такі
правакацыя ў стасунку да адной з краін НАТО. І менавіта таму быў актываваны менавіта 4 артыкул. Давай так, да чаго правялі гэтыя кансультацыі? Ну, то бок, падаецца, што гэтыя кансультацыі так заўсёды как-то трываюць, нехта абменьваецца інфармацыяй. Вось ты сам сказаў, што нават без усялякіх чацвёртых артыкулаў былі ў небе над Польшчай самалёты саюзнікаў. То бок, што гэта дало? Адразу пасля гэтай кансультацыі мы пабачылі дэкларацыі шматлікіх краін, і гэта ўжо былі не проста словы падтрымкі ці словы абурэння, як гэта вельмі часта бывае. Краіны, саюзнікі Польшчы па НАТО перайшлі ад словаў да менавіта ўжо справы. І тут варта падкрэсліць некалькі краін. Па-першае, і гэта, здаецца, першае, будзе гэта Галандыя. Галандыя абвесціла, што перадасць 2 батарэі Пэтрыёт, а гэта шмат, каб узмацніць абарону паветранай прасторы над усходняй Польшчай. Пры гэтым вельмі варта падкрэсліць, што ўсяго Галандыя мае 3 батарэі Пэтрыёт. То бок сабе яны застаўляюць толькі адну. Ну, але вядома, Галандыя знаходзіцца вельмі далёка ад Расіі, і паміж Галандыяй і Расіяй ёсць яшчэ вялікая Германія, напрыклад, так? Вось таму, скажам так, яны могуць адчуваць сябе пры гэтым бяспечна. Але, ну, сам бачыш, гэта падтрымка вельмі сур'ёзная. А 2 батарэі Пэтрыёт — гэта сапраўды крута. Таксама варта падкрэсліць Швецыю, якая перадасць Польшчы знішчальнікі. А Швецыя толькі нядаўна вступіла, як мы ведаем, у НАТО. Гэта адбылося пасля пачатку паўнамаштабнай вайны. Великабританія перадасць эскадрылью самалётаў Тайфун. Гэта вельмі крута. Акрамя гэтага, Великабританія дапаможа ствараць, як гэта кажуць па-польску, велаварствовую, так, то бок шматпластовую абарону супрацьпаветраную над усходняй Польшчай. То бок таксама перадасць батарэі «Намакс», калі я добра памятаю, яны называюцца, і яшчэ некалькі іншых інструментаў для барацьбы з паветранай небяспекай. Вось. Таксама Францыя перадасць знішчальнікі «Рафаль» Польшчы. Чэхія перадасць гелікоптары, так, якія таксама будуць дапамагаць Польшчы. То бок бачыце. Таксама іншыя краіны таксама дэкларавалі дапамогу, але бачыце, рэакцыя ёсць. То бок Польшча атрымае рэальныя інструменты, рэальную тэхніку з іншых краін НАТО, каб узмоцніць усходнюю мяжу. Так, і гэта вельмі крута. Мы крыху закідвалі ўжо тэму пра рэакцыю ЗША, а не толькі еўрапейскай часткі НАТО, і ў прыватнасці Дональда Трампа. Давай распавядзем пра яе, бо яна была, ну, быццам бы нечаканая, я б так сказаў. Ну, скажем так, вось даслоўна ў мінулым выпуску мы распавядалі пра тое, як добра і крута Карен Наўроцкі з'ездзіў у ЗША, і што Дональд Трамп выказаўся ў падтрымку Польшчы і сказаў, што вось там Польшча стронг, мы нікуды не заходзім і будзем дапамагаць Польшчы бараніцца, калі што. Мінуў тыдзень, нават менш, чым тыдзень. І у адказ на гэтую атаку дронаў, калі Дональда Трампа спыталі пра тое, што ўвогуле гэта было, то нечакана для ўсіх Дональд Трамп сказаў, што гэта магла быць проста нейкая памылка. Вось. І па шчырасці тут ніжняя сківіца ў шматлікіх палякаў проста адвісла. Ніхто не спадзяваўся, што нават у гэтай сітуацыі Дональд Трамп будзе, ну, скажем так, можна сказаць, бараніць Владзіміра Пуціна, і гэта было сапраўды нечакана. Што гэта можа азначаць? Ну, на жаль, гэта можа азначаць тое, што ўсё ж такі жаданне дамовіцца нейкім чынам з Владзімірам Пуцінам для Дональда Трампа застаецца першасным. Вось. І менавіта на гэта ён робіць стаўку. І не называючы Владзіміра Пуціна вінавайцам вось гэтай атакі, вінным таго, што паветраная прастора НАТО была упершыню так сур'ёзна парушаная, паказвае, што дамоўленасці са спадаром Владзімірам для яго проста на першым месцы. Слухай, хочу таксама встрять. Крыху не згодны. 2 пункты, мне падаецца, важна падкрэсліць, што ўсё ж такі Амерыка, ну, засталася ў Польшчы, што яна дакладна будзе дапамагаць, калі нешта здарыцца. Калі, не ведаю, дроны сапраўды там паляцяць ужо там менавіта атакаваць пэўныя аб'екты ці нешта такое. Рэакцыя Трампа сапраўды яна была неўпэўненая, пра гэта было вельмі шмат жартаў.
што Трамп чагосьці не бачыць, не хоча замячаць, але ўсё ж такі ён выйшаў з пэўнай дэкларацыяй, што ён гатовы ўвесці яшчэ больш жорсткія санкцыі, але патрабуе ад еўрапейскіх краінаў НАТО, каб яны таксама гэта зрабілі і перасталі набываць нафту, ну і іншыя сыравіны ў Расіі. І другі пункт, што ну сапраўды, мне падаецца, што я крыху разумею гэтую логіку, яна можа не падабацца, але ў пэўным сэнсе там ёсць нешта, што калі ты хочаш усё ж такі дамаўляцца з кімсьці, ты не можаш там направа-налева пра яго распавядаць, які ён там забойца, падманшчык і гэтак далей. Гэта быў бы факт, скажем так, канстатацыя факту. Гэта быў бы факт, але я б так скажу, каму ад гэтага было б, не ведаю, прасцей, лепш ці нешта яшчэ. Слухай, ведаеш, вось адкрытае пісьмо, так, адкрыты ліст Дональда Трампа, які ён апублікаваў у сваёй соцсетцы Truth, так, такі зварот, скажем так, да лідараў іншых краін НАТО, добра падкрэслім. Ён сказаў, што давайце ўсе разам у такім выпадку адмовімся ад закупаў расійскай нафты. Але і ў гэтым лісце, па-першае, Дональд Трамп абвінаваціў у тым, што сталася Байдена, Харріс, Зеленскага, Кітай, усіх, каго можна, а ні разу нідзе не прагучала Расія. Вось у сэнсе, што вось яна таксама дрэнная. Гэта першае. Другі момант. Хто купляе расійскую нафту? Венгрыя і Словаччына. Круто. То бок, людзі, з якімі добрыя кантакты ў Дональда Трампа. То бок, дастаткова не пісаць адкрытыя лісты па інтэрнэце, а дастаткова ўзяць тэлефонную трубку і патэлефанаваць у Будапешт і ў Братыславу. І гэтае пытанне можна будзе вырашыць. То бок, саюзнікі, ідэалагічныя пры гэтым саюзнікі Дональда Трампа, яны перадусім купляюць гэтую расійскую нафту. Ось, таму, скажем так, усё ж такі я расчараваны, скажем так, рэакцыяй Дональда Трампа, не лічу яе адпаведнай. Вось мы з табой тут можам, конечно ж, не пагаджацца, але таксама падкрэслю, што я не з'яўляюся прыхільнікам вось гэтай панікі, што ўсё ЗША адышлі ад НАТО, ЗША тут больш ні ў чым не ўдзельнічаюць. Гэта таксама ўсё ж такі неправда. І амерыканская прысутнасць у Польшчы, яна вельмі заўважальная, яна відавочная, яна адчуваецца. І гэта вельмі добра, і я вельмі спадзяюся, што вось гаспадар Карл Навроцкі і ягоная каманда змогуць увесь час утрымліваць падтрымку ЗША Польшчы на адпаведным узроўні. І вось падзеі апошняга тыдня даюць пэўны ўсё ж такі аптымізм у гэтым. Далей ідзем. Украіна вельмі добра, напэўна, лепш за іншыя краіны ў свеце, магчыма, нават, добра разумее, як змагацца з паветранай пагрозай, у прыватнасці менавіта з дронамі, бо сотні дронаў амаль кожную ноч ляцяць па ўкраіне. Вось, ці будуць нейкія кансультацыі, не ведаю, дапамога, абмен досведам паміж Польшчай і Украінай? Па-першае, Украіна паперадзіла таксама Польшчу, што, прабачце, у вашым накірунку ляцяць дроны. Ось, гэта першы пункт. Па-другое, Украіна запрапанавала Польшчы дапамогу ў навучэнні вайскоўцаў барацьбе з менавіта дронавай пагрозай. Так? І тут варта падкрэсліць, што украінская армія на дадзены момант, гэта армія, якая мае адзін з найлепшых у свеце, пра тое, што ўжо амаль 4 гады трывае гэтая ганебная вайна, адзін з найлепшых у свеце ўзроўняў падрыхтоўкі. Вось калі гаворка менавіта пра гэты тып пагрозы. Бо гэты тып пагрозы, як мы казалі на самом пачатку нашага выпуска, гэта нешта зусім новае. І менавіта вось гэтая вайна, гэта першая вайна, дзе настолькі моцна выкарыстоўваюцца менавіта дроны. Дарэчы, Украіна мае і сваю прамысловасць ужо нават створаную. Украіна будуе свае дроны, вельмі крутыя, дарэчы. Украіна мае вялікі досвед тым, як гэтыя дроны збіваць. Ось, і тут трэба таксама вярнуцца да таго, што дрон, які каштуе некалькі тысяч $, яго нельга збіваць ракетамі, якія каштуюць вельмі шмат мільёнаў. Дарэчы, ось, я чытаў некалькі размоў з польскімі вайскоўцамі, ваеннымі экспертамі. Чаму збілі толькі 3 ці 4 дроны з 19? І ўсе яны падкрэслівалі, што, па-першае, самалёты F-35, тут скажу адразу шчыра, што я не ведаю інструкцыі абслугоўвання F-35, але я вось чытаў меркаванне ваенных экспертаў, што яны казалі. Што самалёты F-35 і іхнія радары, з дапамогай іхніх радараў можна адрозніць дроны, якія ўзброеныя,
ад дронаў, якія з'яўляюцца так званымі, па-польску кажуць, вагік, прыманак, так, то бок пустыя дроны, якія таксама, канечне ж, могуць Мгм. нешта там разбурыць і знішчыць, так, але не маюць у сабе вось гэтых выбуховых рэчываў. І вось менавіта таму была збітая такая невялікая колькасць. Але гэта абсалютна не азначае, паводле гэтых жа экспертаў, што проста што супрацьпаветраная абарона ў Польшчы не існуе. Гэта неправда. Вось. Але трэба рабіць і трэба вельмі моцна інвеставаць рэсурсы, сілы і усялякія сродкі ў тое, каб разбудаваць менавіта супрацьпаветраную абарону супраць менавіта дронаў. Вось гэта менавіта слабы пункт. І тут супрацоўніцтва з Украінай можа быць сапраўды вельмі важна. Дэкларацыя Украіны аб тым, што яна хоча дапамагчы Польшчы, як змагацца вось менавіта з гэтым тыпам пагрозы, яна вельмі важная і, на маю думку, абавязкова трэба гэта рабіць. Апошні пункт пра дапамогу і пяройдзем ужо да такога практычнага, што там рабіць далей, што будзе рабіць Польшча. Быў акт, я б сказаў, нечаканай дапамогі, пра які спачатку нават казалі, што гэта фэйк, а потым усё ж такі пацвердзіўся. Афіцыйны Менск дапамог Польшчы таксама распазнаць дроны і, магчыма, нават нешта знішчыць. Тут розныя інтэрпрэтацыі. І спачатку, калі гэта аб'явіла Белта, мне падаецца, ці нейкія іншыя афіцыйныя крыніцы, нават калі не памыляюся, то Демагог напісаў, што гэта фэйк. Але потым увечары хтосьці з польскіх афіцыйных твараў пацвердзіў, што так і было. Вось давай пра гэта распавядзем. Так, сапраўды, спачатку ўсе думалі, што гэта неправда і што гэта проста нейкі фэйк, і што гэта таксама нейкая расійская дэзінфармацыя. Але бліжэй да вечара некалькі крыніц адразу, то бок і крыніцы ў міністэрстве абароны, і таксама адзін з генералаў падчас інтэрв'ю, здаецца мне, Польсаце. Усе яны пацвердзілі афіцыйна, што так, першае ўвогуле папереджанне аб тым, што ў накірунку польскай тэрыторыі ляцяць расійскія дроны, прыйшло ад беларускага боку. Вось. І гэта сапраўды праўда. То бок так, афіцыйны Менск папярэдзіў Варшаву, што ёсць пагроза, ляцяць дроны і трэба на гэта рэагаваць. І гэта паводле словаў польскіх афіцыйных асобаў гэта вельмі дапамагло адпаведна зарэагаваць у адпаведным часе. Ну і вось я глядзеў гэта інтэрв'ю, мне таксама падаецца, што гэта быў Польсат. Там было такое выраз твару, здзіўлення, Так. нечаканасці вось такога. І ён распавёў, гэты мужчына, прапасці не памятаю, мы, напэўна, дадзім скрын, Гэта хто гэта генерал. быў, што яны таксама абмяняліся інфармацыяй, бо зразумела, што дроны могуць пралятаць не толькі праз Беларусь з Расіі у Польшчу, але і там з тэрыторыі Польшчы ўжо залятаць наадварот у Беларусь, што яны абмяняліся інфармацыяй. То бок польскі бок таксама пра нешта папярэдзіў, адбыўся такая ўзаемадапамога, я б сказаў. Вось. Гэта было нечакана для польскага боку. Паглядзім. Пакуль не зразумела ўвогуле, што гэта азначае. Казаць пра тое, што гэта азначае, скажем так, гэта можна проста гадаць, так, і мы дакладна не даведаемся найбліжэйшым часам, як мне здаецца. І можна толькі паразважаць, што, магчыма, гэта проста вось нейкае жаданне захаваць, прынамсі, нейкія масты і не паліць усё адразу. Так, тым больш, што даслоўна суткі пазней, 2 дні пазней, адбывалася закрыццё мяжы, ўжо пра гэта было абвешчана. Так, то бок, магчыма, гэта вось нейкая такая спроба памахаць ручкай і сказаць, што калі ласачка, давайце захаваем, прынамсі, нейкія кантакты ў дадзены момант, і спроба вось магчыма, на найбліжэйшую будучыню, каб праводзіць нейкія перамовы па, напрыклад, адкрыццю мяжы ізноў. Больш пра гэта мы нічога насапраўды не ведаем. Але факт застаецца фактам, так, вельмі нечакана для ўсіх у Польшчы, але гэта было праўда. Ніякі не фэйк. Пераходзім да наступнай тэмы. Пытанне, што рабіць далей? Вось зразумела, што мы проста падкаст, мы тут не вырашаем, што далей будзе рабіць, не ведаю, абаронная прамысловасць Польшчы і гэтак далей, але ўсё ж такі. Слаўмір Менцэн кажа пра неабходнасць, не ведаю, ці пэўных рэформаў, ці пэўных зменаў пратаколаў, як супрацьдзейнічаць дронам, бо сапраўды падаецца так, што шматмільённыя ракеты, асабліва
калі раптам здарыцца ўсё ж такі так, што будзе нейкі масавая атака і прыляціць, не ведаю, 100 дронаў, то ракетамі, самалётамі іх збіваць проста неэфектыўна сапраўды. Ну, то бок гэта вот нейкая база, якая паказаная вось украінскім досведам. Што будзе рабіць Польшча вось далей у гэтым пытанні? Так як казаў Славамір Мэнсон, гаворка пра эфектыўнасць. Вось таксама чаму я бачыў шмат каментароў, чаму пэтрыоты не пачалі працаваць, бо гэта неэфектыўна. Гэтых ракет, асабліва маючы на ўвазе колькі амуніцыі перадаецца ў краіне, так, то гэтыя ракеты ў дэфіцыце увесь час. Вось. І выкарыстоўваць іх дзеля таго, каб збіваць пенапластавы дрон, так, ну, гэта проста неправільна. Вось, ну, так, прынамсі, кажуць усе вайсковыя эксперты польскія, якіх я чытаў. Ось, то бок найбліжэйшым часам павінны ісці інвестыцыі. Ось, і гэтая сітуацыя показала, што вось менавіта ў пытанні барацьбы з дронамі ёсць куды расці дакладна. Ось. І тут гаворка пра тое, і каб стварыць абарону супраць дронаў, ось, і гаворка пра тое таксама, каб разбудаваць вось гэтую галіну, якая, ну, дзе ствараюцца ўласныя дроны. Вось тут, дарэчы, вельмі можа спатрэбіцца досвед Украіны, бо Украіна зрабіла проста неверагодны прагрэс у гэтым. І Украіна стварае свае вельмі крутыя і вельмі эфектыўныя дроны, якія дапамагаюць ёй у вайне з Расійскай Федэрацыяй. Вось, і досвед Украіны, тым больш, што яна хоча дапамагчы ў гэтым, абавязкова трэба скарыстаць. Мне падаецца, што ўвогуле абмен досведам паміж Украінай і Польшчай гэта настолькі натуральная справа, бо Абсалютна. ну, гэта наўпрост саюзнікі, суседзі. Польшча шмат дапамагала і дапамагае ўкраіне, і калі гэта будзе натуральны абмен досведам, то ну, увогуле ну, няма пытанняў, мне падаецца. Наступны пункт. Апошнім часам у Еўрасаюзе быў створаны фонд, які называецца SAFE. Гаворка ідзе пра 150 мільярдаў еўра, якія раздзяляліся паміж краінамі шляхам перамоваў. Так? І вось даслоўна, здаецца мне, 2 тыдні таму прыкладна было абвешчанае, што Польшча атрымае больш за ўсіх. Там, здаецца мне, каля 44 мільярдаў еўра. Нешта Ось, такое. гэта вялікія грошы, маючы на ўвазе, што гэта крыху больш, там нават за гадавы абаронны бюджэт Польшчы. Ось. То бок гэта, ну, вялікія грошы. Канечне, гэта абсалютна не панацэя. Ось. І 150 мільярдаў еўра для еўрапейскіх краін, ну, скажем так, гэта кропля ў моры патрэбаў. Так? Але вельмі добра, што прынамсі вось такія рэчы робяцца. І нават вось рэакцыя еўрапейскіх краін на тое, што адбылося у Польшчы, і дэкларацыі дапамогі, ось, а не проста пустыя словы, гэта ўсё паказвае на тое, што ўсё ж такі вось гэты пералом у свядомасці еўрапейскіх лідараў, ён ўсё ж такі адбываецца. І гэта бачна. Так, магчыма, гэта толькі пачатак шляху, яшчэ вельмі шмат трэба зрабіць, але вельмі добра, што ўжо нешта робіцца і ёсць нейкія намацальныя эфекты. Ось. І вось гэтыя грошы, 44 мільярды, вельмі важна, на мой погляд, каб не проста закупіць на іх, а нейкую, скажем так, Танкі. імпартную прадукцыю. Так? Ось, закупіць там дроны, ці там батарэі супрацьпаветраныя, ці што там нешта. Вельмі важна інвеставаць гэтыя грошы разумна, то бок, прынамсі, частку гэтых грошай інвеставаць у развой уласнай прамысловасці. Бо я лічу, што Польшча мае патэнцыял і проста павінна стацца адным, бо вядома, што і не можа быць адзіным, але аднім з лідараў у Еўропе па прадукцыі амуніцыі ці нейкай там яшчэ вайсковай прадукцыі. І гэта абавязкова, гэта вельмі важна. Пра вось яшчэ пытанне абароны. Мы раней ўжо распавядалі пра вось гэты ядравы парасоль. Што тут трэба рабіць? Так, я таксама вось памятаю, што ў сераду за дня напісаў у Твиттер твіт, што Польшча, ну, на мой погляд, павінна проста стацца адным з бенефіцыентаў амерыканскай праграмы Nuclear Sharing. Так, што яна азначае? Гэта вось дзве краіны, Нямецчына і Італія, якія не маюць уласнай атамнай зброі, але ўдзельнічаюць у гэтай праграме, і таму амерыканская армія базуе на тэрыторыі гэтых двух краін свае боегалоўкі. Ось. Гэта азначае такі атамны парасон. Так?
якім гэтыя краіны прыкрытыя амерыканскі атамны прасон. І гэта амерыканцы вырашаюць, калі і як выкарыстоўваць і ці ўвогуле выкарыстоўваць гэтыя боегалоўкі. Так, то бок не самі гэтыя краіны. Таксама мы таксама пра гэта казалі некалькі месяцаў таму ў нашым падкасці. Бо недзе на пачатку года вось Эммануэль Макрон, прэзідэнт Францыі, выказаўся пра тое, што трэба распачаць нейкія кансультацыі наконт таго, каб стварыць таксама і еўрапейскі адпаведнік гэтай праграмы. Бо ўсё ж такі у Еўропе ёсць дзве краіны, гэта Францыя і Вялікабрытанія, якія маюць уласную ядзерную зброю. Ось, і на базе гэтых двух краін таксама магчыма стварыць вось такую праграму і збазаваць, напрыклад, боегалоўкі гэтых краін у іншых краінах Еўропы. І гэта таксама вельмі дапамагло адстрашыць, так? То бок Казаць, што сюды лезці не трэба. вось, так, паказаць нашаму неадэкватнаму суседу, што калі ласачка, сюды лепш не лезть. Вось, і на От маю думку, на маю думку, гэта вельмі крутая ідэя. Я вельмі спадзяюся, што, скажем так, будзе нейкі прагрэс па кансультацыях менавіта вось па стварэнні еўрапейскага ядзернага прасону. Бо гэта было б вельмі крута для ўсёй Еўропы. і апошні пункт не вайсковы наўпрост, а пра камунікацыю, што варта распавядаць жыхарам-жыхаркам Польшчы. Кажу тут не толькі пра полякаў, бо тут шмат мігрантаў жыве, і мы таксама павінны ведаць, што рабіць у нейкіх экстрэмальных абставінах, калі пагроза паветраная, калі трывога, што рабіць, не ведаю, што складаць у трывожны чамаданчык, і гэтак далей. Гэта важна. З майго пункту гледжання Польшча ўжо робіць добрыя шляхі ў гэтым накірунку. Зразумела, што заўсёды можна лепш, але і вось на такім персанальным узроўні я лічу, што ініцыятыва таксама важная, але абавязкова правярайце крыніцы. Вось ёсць афіцыйны параднік, яго хутчэй, ну, не хутчэй за ўсё, яго разашлюць яшчэ вось у фізічным відзе ў кожны дом, але варта і самому скачаць сабе ў онлайн-выглядзе, паглядзець, што там ёсць, скарыстацца парадамі. Вось. Ведаеш, вось ёсць адна рэч вось тут. Ты вельмі добра сказаў пра крыніцы. Калі людзі у выпадку нейкай надзвычайнай сітуацыі будуць шукаць інфармацыю, напрыклад, у Твітары ці ў Фэйсбуку, то яны з вялікай доляй верагоднасці сутыкнуцца з расійскай дэзой, ось дэзінфармацыяй. Мы, дарэчы, зробім таксама пост, закрэпім, дзе можна, ў інстаграме дакладна Мгм. можна, Так. за вось афіцыйнымі крыніцамі, дзе што чытаць. Зразумела, што тут проста з афіцыйнымі крыніцамі ёсць такая праблема, што калі нешта адбываецца і ты хочаш пра нешта даведацца, ты ўсё роўна ідзеш чытаць не толькі афіцыйныя крыніцы, бо там з'яўляецца пазней інфармацыя. І тут проста важна сябе вось не ведаю, каб щёлкала нешта, каб ты разумеў, што ці разумела, што тое, што ты чытаеш, не абавязкова праўда, калі гэта не афіцыйная Але крыніца. не ўсе людзі, на жаль, маюць такі фаервол у сваіх Ну вось. галовах. Варта проста пра гэта нагадваць і сябе, і блізкім, каб не паддавацца паніцы, бо заўсёды ўкідваецца шмат фэйкаў. Ну і на гэтым дакладна ўсё. Сябры, дзякуй, што вы былі сёння з намі, дзякуй, што паглядзелі гэты выпуск. І, калі ласка, памятайце, што наш падкаст ствараецца дзякуючы перадусім вашай падтрымцы. Таму пераходзьце па спасылках у апісанні пад гэтым відэа, карыстайцеся сервісамі Buy Me Coffee ці Patreon і далучайцеся да каманды, якая стварае падкаст «Зроблена ў Польшчы». Дзякуй, што былі сёння з намі, і да сустрэчы праз тыдзень. І ад цябе пажадаю ўсім нам бяспекі. Спадзяюся і веру ў тое, што ўсё будзе добра. Да сустрэчы. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. Пакуль.